быў малы, калі там хадзіў па двары, па вёсцы, наслухаўся мацюкоў, аж пакуль так мае сваякі так паміж сабой так неяк не парадзіліся і сказалі, што Андрусь, вось гэтыя словы лепш не ўжываць. У нас былі такія падручнікі па гісторыі Беларусі, бел-чырвона-белыя. І тады неяк наново, напэўна, эта гісторыя адкрывалася. Вось, і мне пашчасціла вось у такі час вучыцца. І для мяне гэта было цалкам так натуральна і зразумела, што адчуваць сябе беларусам, тым больш беларусам пад бел-чырвона-белым сцягам, пад пагоняй. Усе, напэўна, гледачы, слухачы адразу, калі пачуюць слова беларус, у галаве спрацуе пан сахі і касы. Маці маёй дзяўчыны, яна, калі вучылася ў школе, яна думала, што пан сухі і касы. Напэўна, ёсць нейкі стэрэатып, ёсць нейкі клішэ, што пра памяркоўнасць, пра нейкую няўдаласць пэўную. Паколькі я жыву ў Беларусі, паколькі я тут знаходжуся ўвесь час, то я не задумываўся асабліва вось пра напоўненасць сэнсавую гэтага слова. Яно для мяне звыкла, яно для мяне, ну, звычайнае, натуральнае, як хлеб, як фатэля, як стол, як крэсла, як зямля. Прыляцеў у Вільню ў аэрапорт, трэба было чакаць цягнік, цэлую ноч, каб пасля вярнуцца ўжо ў Беларусь. Я не дачакаўся гэтага цягніка. Таксоўка нас прывезла да пешага пераходу, я перайшоў пешкі мяжу і апынуўся ноччу ў Беларусі, таму што дужа ўжо хацелася. Так гэта ты не прааналізуеш, чаму табе так хочацца. Вось раней на пару гадзінаў патрапіць у Беларусь, калі ты доўга тут не быў. Калі вучыўся на мастака, марыў стаць музыкам. Вось. Але гэта была мара, таму што я ведаў, што гэта ніколі не здзейсніцца, таму што, ну, вось я малюю ўвесь час, я мастак, вучуся ў каледжы мастацтва, пасля буду паступаць у акадэмію мастацтва, ці... а музыка гэта не, гэта для некага іншага, гэта вельмі так недасяжна. І вось гэта і гэта проста была як мара. Калі ёсць мара, сапраўдная мара, то часам логіка і нейкія аб'ектыўныя законы яны перад ёй адступаюць. Калі здавалася б, што ну ніяк не магчыма. Ну і ўсе абставіны супраць. І надзеі няма. Але калі ёсць пэўная мара і жаданне рухацца ў бок гэтай мары, то адбываюцца цуды. Толькі ты з мяне сняешся, не вядзецца, толькі ты. Паколькі ўжо адна мая недасяжная мара быць музыкам, яна спраўдзілася, то наступная мара хочацца быць трапным музыкам. Не схавае вышыванка, не памножыць інтэлект. Калі галава дурная, тут не дапаможа трэнд. Хутка я зрабіў выснову, і каб хопнічкам не быць, я набыў сабе Арлова, Карафеліча набыў. Мартіновіча чытаю, а Круговіча вучу. Махаревіч, Хаданович падвышаюць мне IQ. Гэ, гэ.